Незвычайная выратавальная аперацыя разгарнулася ў Аршанскім раёне. Супрацоўнікі МНС літаральна з-пад зямлі дасталі карову і цяля. У хляве, дзе ўтрымлівалася прося, 2 тыдні таму правалілася дашчаная падлога. Аднак з выратаваннем жывёлы гаспадары спяшацца не сталі. У каровы з дня на дзень чакалася прыбаўленне. У склепе жывёла правяла 2 тыдні. Увесь гэты час гаспадары даглядалі яе, кармілі і паілі. А калі на свет з'явілася цяля, выклікалі ратаўнікоў. З дапамогай вяроўкі і пад'ёмнага крана жывёл дасталі са склепа. Смотрите, двери подкинут сразу. О, все нормально. Я очень переживала, потому что все-таки это погреб, это очень маленькое помещение. Ну, слава богу, все хорошо, все замечательно. Могли повредить ребенка маленького, поэтому это все-таки надо было пережимать, живот надо было пережимать. Для коровы, я думаю, это было довольно тяжело. Сама бы я ее не вытащила. Чтобы добраться до этой коровы и суметь оказать ей помощь, пришлось разбирать участок кровли, вырезать отверстия для того, чтобы можно было подъемный механизм опустить туда. Теленка уже извлекали при помощи, скажем так, физической силы работников ГРУ ЧС. Карова і цяля падчас выратавальнай аперацыі не пацярпелі і зараз адчуваюць сябе добра. Дапамога ветэрынараў ім не спатрэбілася.